Во, глядите, что робится. Стою на власным подворку, а за ім столькі буслоў, здаецца, з усяго наваколля сабраліся. Налічыў я не менш як 100 птушак разам у адным месцы. Мяркую, прывабіў іх наш поплаў, бо зараз тут назіраецца летняе разводдзе пасля працяглых залеў, і ўзровень вады накшталт вясновай паводкі. Рэчка спакваля выйшла на сенажаць і са сваіх сховішчаў павылазіла шмат жыўнасці, якая з'яўляецца ежай для вялікіх птушак. У асноўным гэта грызуны. Апроч таго, буслы адлятаюць аднымі з першых і зараз ужо збіраецца ў вырай. Заўважыў, што спачатку вырушваюць падрослыя busляняты. Летась гэта адбылося 13 жніўня, а праз некалькі дзён за імі ляцяць ужо сталыя птушкі. Паглядзім, як будзе сёлета. Топа!